Жодзішкі – гэта аграгарадок Смаргонскага района Гродзенскай вобласці Беларусь. Аграгарадок Жодзішкі размясціўся на высокім беразе ракі Віліі. Асноўнай славутасцю і выбітнасцю аграгарадка Жодзішкі з'яўляецца касцёл Святой Тройцы. Дадзены храм будаваўся з 1600 года па 1612 год. Архітэктурны стыль касцёла ў вёсцы Жодзішкі – рэнесанс. Згодна з большасцю крыніц, першапачаткова храм быў кальвіністскім, а каталіцкім стаў у самым пачатку 18 стагоддзя, як мяркуецца, у 1708 годзе. За сваю ўжо больш чым 400-гадовую гісторыю касцёл у вёсцы Жодзішкі неаднаразова дабудоўваўся і рэстаўраваўся. Падчас першай сусветнай вайны храм сур'ёзна пацярпеў. У прыватнасці была цалкам разбурана званіца. У 20-е гады 20-го стагоддзя, калі вёска Жодзішкі ўваходзіла ў склад міжваеннай Польшчы, касцёл Святой Тройцы быў чарговы раз адрэстаўраваны, але званіца так і не была адноўлена. Храм не спыняў свайго функцыянавання нават у самыя цяжкія часы. Касцёл у вёсцы Жодзішкі заставаўся адчыненым у другой палове 20-го стагоддзя пры савецкай уладзе. Тэрыторыя вакол храма акружаная агароджай з натуральнага каменя. Цэнтральны ўваход упрыгожаны брамай. Архітэктурны ансамбль касцёла ў вёсцы Жодзішкі дапаўняюць невялікія каплічкі, размешчаныя па кутах агароджы. У храме маецца вялікі дзеючы старадаўні арган, які датуецца 1727 годам. Менш чым у 100 метрах за касцёлам працякае рака Віліа. Аднак з тэрыторыі храма ракі не відаць з-за густой расліннасці. Касцёл Святой Тройцы ў вёсцы Жодзішкі на дадзены момант цалкам адрэстаўраваны, знаходзіцца ў выдатным стане, з'яўляецца архітэктурным помнікам пачатку 17-го стагоддзя, гісторыка-культурнай каштоўнасцю, а таксама важнай выбітнасцю і славутасцю Беларусі. Спіс славутасцяў аграгарадка Жодзішкі не вычэрпваецца адным толькі касцёлам. Тут таксама маецца старадаўні і разлеглы сядзібны комплекс. Цэнтральным будынкам комплексу з'яўляецца невялікі палац. Гэты будынак узводзіўся з 1757 года па 1766 год у якасці езуіцкага калегію. У канцы 18-го стагоддзя калегіум быў перабудаваны пад палац, вакол якога стаў фармавацца цэлы садзібны комплекс. На сённяшні дзень у будынку былога палаца ў вёсцы Жодзішкі размяшчаецца псіхіятрычная бальніца. Яшчэ адным вельмі адметным будынкам сядзібнага комплексу з'яўляецца былы бровар, пабудаваны ў канцы 19-го стагоддзя. У нашы дні гэты будынак знаходзіцца ў вельмі добрым стане і звяртае на сябе ўвагу турыстаў і падарожнікаў. Акрамя таго, у склад сядзібнага комплекса ўваходзіў раней таксама вадзяны млын 1871 года пабудовы. У 1997 годзе дадзены млын быў цалкам адноўлены. Зараз млын у вёсцы Жодзішкі
знаходзіцца ў выдатным стане. Па некаторых дадзеных, гэты млын з'яўляецца адзіным у Беларусі працаздольным вадзяным млыном. Акрамя таго, на базе гэтага млына функцыянуе цікавы краязнаўчы і этнаграфічны музей, а таксама рэстаран. Сядзібны комплекс у вёсцы Жодзішкі упрыгожвае невялікі штучны вадаём, на беразе якога і размешчаны млын. Яшчэ адной выбітнасцю вёскі Жодзіш з'яўляецца праваслаўная царква святых Канстанціна і Алены. Гэты сучасны храм быў пабудаваны ў 2006 годзе. Такім чынам, вёска Жодзіш з'яўляецца вельмі добрым напрамкам для турыстычнай паездкі выхаднога дня. Тут маецца дастаткова шмат вельмі цікавых архітэктурных помнікаў, у прыватнасці старажытны касцёл, прыгожы краязнаўчы музей у будынку арыгінальнага млына 19 стагоддзя, а таксама іншыя элементы сядзібнага комплексу і царква. Усе гэтыя славутасці і выбітнасці размешчаны ўздоўж берага ракі Вілі. У вёсцы Жодзішкі маюцца таксама ўсе элементы базавай інфраструктуры, такія як крамы, банк і пошта. Такім чынам, тут прыгажосць беларускай прыроды дапаўняецца унікальнымі архітэктурнымі помнікамі, а ўсё гэта разам фармуе тут выдатную турыстычную атмасферу.